Прывітанне, гэта канал Свабода Прэміум, з вами Дмітрый Гурневіч у Празе, а сёння са мной на сувязі з Еўрапейскага Саюза былы пасол Беларусі ў Аргентыне і яшчэ ў некалькіх лацінаамерыканскіх краінах Владзімир Остапенко. Добрый дзень. Добрый дзень, вітаю вас. Владзімир Аркадьевич, давайте спачатку пачнем ад таго, колькі вам гадоў да пенсіі і за што вы будзеце жыць? Учора Лукашенко пазбавіў вас па сутнасці пенсіі. Ну, я не вельмі апечаліўся, калі даведацца пра гэтую навіну, пра прыняцце новага указа. Зразумела, што гэты указ быў прыняты спецыяльна для таго, каб урэгуляваць сітуацыю з адстаўкай некалькіх паслоў. Да пенсіі яшчэ працаваць 5 гадоў, я думаю, што я змагу яшчэ добрую пенсію атрымаць ад новай дэмакратычнай дзяржавы. А што тычыцца гэтага указу і сістэмы пенсіі, якая была створана, за не пенсія, пасобі, якія былі створаны для вышэйшых дзяржаўных асоб, я мяркую, што новая ўлада адменіць гэтую сістэму і зробіць пенсіі празрыстымі для ўсяго насельніцтва, для ўсіх грамадзян Рэспублікі Беларусь, а не будзе ствараць штучныя прывілеі для асобных катэгорыяў дзяржаўных служачых, якія, можа, і з поглядам на гэтую перспектыву не могуць сёння адкрыта і чэсна встаць і заявіць о сваёй грамадскай пазіцыі. Владимир Аркадьевич, вось пасля таго, як вы падалі ў адстаўку, ці вас звольнілі, бо там розная сітуацыя была, мы пра гэта паведамлялі, вы далучыліся да антыкрызісна-народнага кіраўніцтва, якое стварыў Павел Латушка. Распавядзіце, ласка, чаму вы далучились до этой установы? Ну, изначально, когда я подал в отставку и рассчитывал на увольнение по соглашению сторон, у меня не было никаких иных планов, кроме как вернуться домой и в Белоруссию, и уже дальше, ориентируясь по ситуации, принимать решения о дальнейшей жизни, об организации дальнейшей жизни. К сожалению, вот это мирное увольнение не получилось, поэтому пришлось предпринимать дополнительные шаги, писать новые заявления, и в конечном итоге я понял, что мое возвращение домой будет не так безопасно для меня и членов моей семьи. Соответственно, стал вопрос, как жить, как быть и куда ехать. И вот здесь я для себя отметил, что вот эта недавно созданная структура Национальное антикризисное управление — это та точка, где могут быть применены и мои силы, и мои знания для того, чтобы все-таки поработать на благо новой Беларуси, для того, чтобы помочь протестному революционному движению, которое сегодня происходит, по большому счету, для того, чтобы помочь восстановить справедливость, добиться того, чтобы голос народа был услышан, выйти на новые выборы и уже в новой стране строить новую жизнь, скажем так. Поэтому я считаю, что это было для меня очень оптимальным решением. Я получил приглашение от Павла Латушка, с удовольствием на него откликнулся. И уже по прошествии нескольких дней пребывания и работы с новой командой понимаю, что это та структура, которая сегодня реально думает над схемой действий, над формулами, над процедурами, которые помогут Беларуси наименее безболезненно пройти этот этап, неизбежный этап перехода власти и выйти на устойчивое, стабильное развитие страны в ближайшем будущем. Вы отказываете у гэтым кіраўніцтве за, ну, так бы мовіць, дыялог з Расіяй, краінамі АДКБ, Еўразійскай эканамічнай супольнасці, СНД. Чаму у вас такая сфера отказности? Ну, это, можно сказать, условная сфера ответственности, хотя, естественно, что я основные силы пытаюсь приложить на этом направлении. К сожалению, пока мы не можем констатировать наличие активного или большого диалога с Россией, с ее должностными лицами, с ее экспертами, но делаем очень многое для того, чтобы все-таки в России мы были услышаны. Мы исходим из того, что Россия, так же, как и все цивилизованные страны мира,
заинтересована в разрешении глубокого внутриполитического кризиса в Беларуси. Лично я считаю, что без участия, активного участия России мы этот кризис в ближайшее время не разрешим. Соответственно, чем позднее мы этот кризис разрешим, тем сложнее, дороже будет всем его участникам, да, и белорусскому народу, и белорусской экономике, и белорусским кредиторам, а Россия является основным белорусским кредитором. Поэтому мы исходим из того, что диалог с Россией это тот путь, по которому мы можем кратчайшей дорогой прийти к цели, стоящей перед всеми нами, да? Разрешения кризиса и проведения новых выборов. Ну, ўжо 3 месяцы спрабуюць наладзіць гэты дыялог і Павел Латушка, раней у Коардынацыйным завеце і іншыя структуры, і штаб Светланы Ціханаўскай. Няма ніякага адказу. Відавочна, што Крэмль паставіў 100% на Александра Лукашэнку, які у вас тады чаканні або спадзяванні на тое, што яны зменяць сваю думку, чаму яны павінны это рабіць? Ну, мы отмечаем для себя изменение тональности в официальных комментариях Кремля. В частности, позавчера пресс-секретарь Кремля сказал о недопустимости жестокости в отношении мирных демонстрантов. А ранее звучали заявления президента Путина о необходимости привлечения к ответственности виновных за противоправные действия в отношении протестующих. Это динамика, да, может быть, она не такая быстрая, как нам хотелось бы, но, с другой стороны, говорят, под лежачий камень вода не течет, да, а капля камень точит. Поэтому я очень надеюсь, что и российское руководство откроет глаза и сможет объективно и оценить те события, которые происходят в Беларуси, сможет сделать незаангажированные, незашоренные выводы о перспективах и возможных выходах из ситуации, и сможет принять те решения, которые будут лежать в фундаменте будущих дружеских, братских отношений между белорусским и российским народом. Ну, вы разумееце, што Александр Лукашенко падвышае таксама сваю стаўку. Вось учора ён фактычна звярнуўся да кіраўніцтва Расіі, сказаўшы пра тое, што, ну, я зараз як бы скарачу ягоныя словы, калі Расія штосьці прапануе цікавае, тады, магчыма, Беларусь адмовіцца ад сваёй шматвектарнай палітыкі. Зразумела, што она не была шматвектарная, канешне, гэта быў такі прыём рытарычны, але тым не менш, все-таки ёсць яшчэ тое поле, куды Беларусь можа зблізіцца да Расіі, і зараз Лукашенко шукае вось як бы даражэй гэта прадаць. Атрымліваецца, ад вас чакаюць яшчэ большых ставак? Ну, я не знаю, насколько можно верить словам Лукашенко. В последнее время мы неоднократно становились свидетелями того, что эти слова полностью не соответствуют действительности, да, и не думаю, что за этими заявлениями тоже стоит какая-то очень мощная продуманная политика. Россия заинтересована в поддержании с Беларусью нормальных, рабочих, эффективных отношений, а эти отношения, в свою очередь, базируются на нормальных национальных интересах. Ни один лидер не должен предпринимать действия, которые были бы в ущерб своим национальным интересам. Так действует российское руководство, так в идеале должно и действовать белорусское руководство. Я с трудом себе представляю какие-то новые договоренности с нелегитимным президентом, которые имели бы какую-то перспективу и которые могли бы быть реализованы без угрозы их отмены, условно, в любое время. Поэтому мы готовы к диалогу с Россией по всем вопросам, по текущей ситуации, по перспективам. Мы подтверждаем свое стремление, свою твердую позицию о том, что все имеющиеся договоры должны быть соблюдены, пакта сумма серванта. Мы понимаем, что на новом этапе могут потребоваться какие-то новые договоренности, но исходя из того, что Россия сегодня является нашим главным партнером торговым и кредитором, мы понимаем, что без урегулирования, без достижения нужных договоренностей с Россией нам сложно будет обеспечить устойчивое развитие в будущем. Ну, а jednak, на вашу думку, павінны ввогуле выглядаць у ідэале гэтыя адносіны, таму што сёння многія звяртаюць увагу на тое, што ўсё ж такі залежнасць Беларусі і палітычная, і эканамічная ад Расіі, яна шмат у чым нагадвае паталогію. Ну, гэта тэма для доўгай дыскусіі, я так разумею, да?
многое, як мне здаецца, залежыць ад нас. Потому что, калі вы уважаете, что это патология, то эта патология была створена за апошнія 26 гадоў. Калі у начале Беларусі будзе новый прагрэсіўны лідар, я мяркую, што ён зможа знайсці новыя падставы для новай дамоўленасці з Расіяй, і гэта будуць дамоўленасці, якія будуць адказваць на інтарэсы ўсіх сторон. Учора якраз ваш былы начальнік Владзімір Макей быў у Александра Лукашэнкі, размаўляў з ім і пазней зрабіў заявы пра тое, што Беларусь уводзіць санкцыі супраць у адказ як бы на некаторыя дзяржавы іншыя. Вы маглі б ацаніць як дыпламат таксама, які доўгі час працаваў, там вы былі, дарэчы, намеснікам міністра замежных спраў, што такога Беларусь можа зрабіць тым краінам, якія ўводзяць санкцыі супраць кіраўніцтва беларуска, каб это было балюча для іх краін? Мне цяжка уявіць, якія санкцыі могуць быць балючымі для еўрапейскіх палітыкаў. Відавочна, што яны не маюць ні маёмасці ў Беларусі, ні якіх-небудзь фінансавых інтарэсаў. Ёсць прынцып узаемнасці, і гэта максімум, што можа зрабіць наше Міністэрства замежных спраў, прыняць нейкія санкцыі ў адказ. Справа ў тым, што еўрапейскія санкцыі, яны прымаюцца на фоне адсутнасці дыялога, якой шматразова прапаноўваўся беларускім уладам. І калі гэты дыялог спыніўся, з'явіліся санкцыі. Мы уводзім санкцыі і потым заяўляем пра тое, што мы спыняем дыялог. Спыняем, не пачаўшы. Вось тады мне цікава вашае меркаванне наконт таго, як можа вырашыцца палітычны крызіс у Беларусі, які ўжо больш за 100 дзён працягваецца, калі з аднаго боку вы заклікаеце, маю на ўвазе Павла Латушку, ягоную каманду, і Святлана Ціхановская, і, ў прынцыпе, еўрапейскія партнёры, а з іншага боку ёсць такі дыялог у двухкосці дубінкамі, і ўлада не ідзе на ніякія саступкі. Гэта патавая сітуацыя. Цяжка было б уявіць такую сітуацыю ў 21 веке ў цэнтры Еўропы, але она ёсць. І зразумела, што гэта беспрэцэдэнтная сітуацыя, і трэба шукаць беспрэцэдэнтных выхадаў. Самы просты, самы лепшы выхад быў бы праснуцца заўтра ў стране, дзе няма дзеючага прэзідэнта. І тады на парадак дня выходзіць канстытуцыйны сцэнар перахода ўлады, аб якім ужо гаворыў Павел Латушка, які публікаваў народнае антыкрызіснае кіраванне. Я так разумею, што вся праблема ўсіх сторон гэтага канфлікта, яна канцэнтруецца на адным чалавеку. Ён відавочна уступак рабіць не збіраецца. І скажыце, калі на фоне гэтага будзе змяншацца, напрыклад, вулічная актыўнасць, якая раней была паводле Павла Латушкі і іншых прадстаўнікоў апазіцыі, гарантам як бы сілы, пазіцыі апанента ўлады, то што можа быць гэтай сілай пасля таго, як ўлада жорстка падаўляе гэтыя дэманстрацыі, і проста натуральна, што людзі некаторыя баяцца выходзіць, хаця частка відавочна, што будзе ўсё роўна выходзіць. Я так разумею, што пратэсная актыўнасць, яна можа зменшыцца на вуліцах, але яна знойдзе сябе новыя формы. Таму што калі у народа ёсць адчуванне пратэста, калі ёсць адчуванне несправядлівасці, гэтыя адчуванні будуць шукаць сябе выйсце. І наш народ, ён здольны, ён крэатыўны, ён знойдзе формы, праз якіх будзе дэманстраваць сваю пазіцыю да дзеючай нелегітымнай улады. Владзімір, яшчэ пытанне да вас, таксама як дыпламата, который працаваў у Лацінскай Амерыцы. Мне сюды цікава было. Ёсць два кантыненты, якія, ў прынцыпе, не выказваюцца пра Беларусь. Гэта Афрыка, зразумела, зусім іншая культура, як бы, і натуральныя прычыны. А чаму Лацінская Амерыка, дзе, ў прынцыпе, ёсць урады таксама дэмакратычныя, ніколі не падымае свой голас, кажучы пра Беларусь? Мы ведаем, што некаторыя лацінаамерыканскія Лукашэнкам. Я магу памеркаваць, што, па-першае,
краіны Латинской Америки заняли свою позицию. Например, когда у Совете по правам человека шло голосование по резолюции в отношении до порушения прав человека в Беларуси, практически все члены этого Совета от Латинской Америки проголосовали за эту резолюцию разом с краинами Европейского Союза. И это так само политическая позиция. А что касается специальных заяв, деклараций, то сегодня Латинская Америка переживает вельми тяжкую ситуацию с коронавирусом. Там вельми жесткие карантины, там вельми жесткие проблемы в социальной сфере. И, ну, відавочна, это не стало приоритетом внешней политики этих краин. Але еще раз позицию этой страны заняли. Это позиция на боку демократичных сил Беларуси. Угу. Я все-таки хотел бы еще на хвилину вернуться до вашей активности менавіта у народным нацыянальным антыкрызісным кіраўніцтве. І вот якую самі вы мэту сабе ставіце? Вы хочаце выйсці на дыялог з нейкім палітыкам або прадстаўніком улады ў Крамлі, ці пераконваць гэтыя краіны заняць нейкую пазіцыю? Галоўная мэта — это скорее вернуться домой. И все, что для этого можно сделать, мы будем делать, так. И будем сустракаться, будем спрачаться, будем пропановывать и нашим партнерам у Европейском Союзе, и нашим партнерам из інших континентов, и так само нашим партнерам в Российской Федерации. Я разумею, что то, что можем сделать тут, это падтрымаць той пратэст беларускіх грамадзян, які адбываецца зараз унутры краіны. Мы можем его падтрымаць па-за межамі Беларусі, і можа гэтыя два потокі, яны калі сольюцца, прынесуць нас да нужнай нам мэты. А чаму, на вашу думку, не так шмат дыпламатаў падтрымалі гэты пратэст за мяжой? Ну, гэта нават не десятак па вялікім рахунку. Вы, пасол Латвіі, пасол у Словаччыне. Гэта не такая вялікая колькасць, а гэта людзі, ну, трэба сказаць, все-таки гэта той інтэлектуальны цвет, это людзі, которые ўсё разумеюць, напэўна, ўсё разумеюць, усё бачаць. Ну, вось тут мы вяртаемся до вашего першага пытання. Можа, тыя, хто сёння займаюць пасады, хочуць атрымаць гэтае пасобие и спокойно жить недзе ў старости. Я думаю, у них это не атрымаецца. А калі вы вспомнили про минулых амбассадоров, жаль, что наша система так бездушно з імі прощается. Есть люди, которые все жыццё працавалі на эту систему, на дипломатичную службу, и на самом деле финальном этапе замест подяки и доброй пенсии атрымали лишение рангов и такую примусовую отставку. Але у той же час я ведаю, что за мяжы дастаткова складана звольніцца. Мой опыт это так само показывае. Але у самім Міністэрстве замежных справ было шмат нормальных дыпламатаў, якія, на жаль, пакінулі свае пасты у знак пратэсту супраць таго, што адбываецца ў краіне. І апошняе пытанне, на вашу думку, гэта ўся сістэма дзяржаўная, яна все-таки зараз пасля вот этого такого, скажем, хвалі контррэвалюцыі, ну так это назовем, пасля таго, як Лукашенко пачаў даваць адпоры і дэманстрацыямі, разбірацца, як ён і, в прынцыпе, абяцаў, гэтая вертыкаль уся, або тым ліку Міністэрства замежных спраў, яны все ж таки расколваюцца, гэты працэс ідзе, ці все-таки яму удаецца зноў, скажем так, ну, сцэментаваць эту групу вакол сябе, зрабіць яе нейкім такім, ну, не такім маналітам, але прынамсі аб'яднаным вакол сябе. Ну, я упэўнены ў тым, што большасць дзяржаўных служачых гэта свядомыя, нармальныя, адукаваныя, інтэлектуальныя людзі. І большасць з іх падтрымлівае змены ў краіне. Зразумела, што не все з іх могуць адкрыта выступіць і сказаць пра гэта. Ёсць шмат выпадкаў, калі спробы нешта зрабіць на гэты конт адразу сустракалі жорсткую адміністратыўную рэакцыю ад кіраўнікоў розных дзяржаўных структур.
Але яшчэ раз, я ўпэўнены ў тым, што большасць нашых дзяржаўных служачых будзе падтрымліваць дэмакратычныя сілы Беларусі. Дзякуй вялікі. Я нагадаю нашым гледачам, што сёння на сувязі са мной быў былы пасол Беларусі ў Аргентыне Владзімір Астапенко. А для вас працаваў Празе Дмітрый Гурневіч. Вы глядзелі канал Свабода Прэміум. Бывайце і заставайцеся са свабодай. Дзякуй вам.